Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, невялічкая затрымка, выбачаемся. Справа ў тым, што два паважных госці, трэба было наладзіць усё так, каб было адпаведна той важнасці тых гасцей, якія ў нас сёння ёсць, а у нас ўсё ж такі сяброўка фракцыі еўрапейскі выбар, сяброўка галоўнай управы асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Марыя Ефімова, якая прыляцела да нас адмыслова на гэты эфір з самого Сан-Дыега. Прывітанне, Марыя. Прывітанне ўсім. Ну і наш даўні сябар і часты, хаця ён кажа, што не вельмі часты, а мог бы і часцей быць удзельнік дыскусій у студыі Еўрарады, таксама дэлегат каардынацыйнай рады, але ад фракцыі каманда Латушкі і руху за свабоду, сябра беларускай асацыяцыі палітвязняў Олег Кулеша. Прывітанне, Олег. Вітанашкі. Давайте пачнем, колькі тэмаў у нас ёсць важных, але давайте пачнем з тэмы, якая аб'ядноўвае прынамсі усіх нас, а потым будзем гаварыць про тое, што можа быць дзесьці і падзяляе, але пакуль што пра аб'яднанне. Аб'ядноўвае нас усіх Дзень волі. Так. І сёлета мы святкуем па ўсім свеце 108-е угодкі абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. І давайте пачнем з Амерыкі. Мы тут у пятніцу абмяркоўвалі шырока, вот Надзея Нортан давала такую агульную картинку, як што там будзе у ЗША рабіцца, але калі казаць пра вашу суполку, пра Сан-Діега, вельмі такую музычную і творчую суполку, так вы пераспявалі цуд на каляды Памідорова, што аж захапленне бярэт. А да Дня волі штосьці адмысловае там рыхтуецца у вас? Так, у нас ужо пачалі адзначаць Дзень волі у нацыянальным парку Джошуа 3. Гэта пустэча, і туды амаль кожны год ездзяць лідары і актывісты суполкі Сан-Дыега адзначаць гэтае свята. Там робяцца хайкі, забегі, і там ёсць такая пляцоўка, дзе спяваюцца беларускія песні. У нас ёсць сапраўдныя музыкі, выдатныя спевакі, то бок такое сапраўднае беларускае урачыстае свята. Таксама суполка Сан-Дыега часта ездзіць да суполкі у госці да суполкі Лос-Анджелесу. Лос-Анджелес больш такое палітычна накіраванае, я б сказала, то бок там больш сцягоў, прамоваў, збіраюцца данаты і на палітвязняў, і на іншыя як бы нужды беларусаў, у тым ліку і беларусаў Амерыкі. Марыя крутая, піша Вожык Патрыёт. Дзяўчаты Сан-Дыега не дадуць схлусіць. Так што дзяўчаты Сан-Дыега? Я вам не дам схлусіць, што сапраўды крутая. Марыя, але наколькі ўсё ж такі вось гэтыя пагрозы, якія ідуць з боку лукашэнкаўскіх карнікаў пра тое, што і сёлета вось буквально сёння ці учора яны абвесцілі, што хто возьме ўдзел, там да кожнага дацянемся. Як у вас? У Сан-Дыега, ну, здаецца, край свету ад Беларусі. Людзі у пераважнай большасці, якія даўно ўжо з'ехалі. Як яны да такіх пагрозаў, як яны на іх уплываюць? Ну, по-рознаму, але ж у большасці сваёй людзі не пужаюцца ў Амерыцы. Я вот приехала ў Польшу, нават учора сустрэла некалькі беларусаў, яны азіраюцца тут, шукаючы, хто нас падслухвае, хто тут КДБ. Такога у Амерыцы я не заўважыла, але тыя, хто хочуць адзначыць Дзень волі, напрыклад, але нечага баяцца, яны могуць заўсёды апранаць маскі, мы так і робім. То бок людзі заўсёды думайце аб сваёй бяспецы, аб бяспецы сваіх сваякоў, якія знаходзяцца в Беларусі. І для некаторых і для шмат каго з беларусаў Амерыкі гэта як бы справа гонару прыйсці на адзначыць свята 25 сакавіка.
Вось да, дарэчы, добрае пытанне ад вожыка на ўздагон, ці адчувае Марыя адрозненні беларускай супольнасці Польшчы ад ЗША? Адчуваецца. Больш за ўсё вось учора, толькі адзін дзень учора прыехала, то бок пахадзіла па Варшаве, сустрэлася са сваімі сябрамі, тых, хто жыве ў Варшаве, нават з Беларусі некалькі прыязджаў. І я адчуваю гэтую трохі заўсёды глядзяць як бы па баках, заўсёды там мо нехта слухае, мо нехта назірае, то бок гэта адчуваецца вось мне, прыехаўшы з Амерыкі. І так, гэта відавочна. У Амерыцы таксама ёсць, але гэта на такім узроўні, што магчыма вось гэты, які заўсёды чамусьці апранае чырвоныя там кашулю і зялёныя там нешта падазрона ён апранаецца вось гэтыя колеры. Ну вось на такім узроўні, то бок. Добра, ну што ж, Олег, Варшава. Абмяркоўвалі, што тут будзе агулам па Польшчы, а канкрэтна Варшава за якую адказ? Дзяжурны па Варшаве Олег Кулеша, што адкажа нам? Ну я не адзін дзяжурны па Варшаве. Нас заўжды, як заўжды, нас цэлы хаўрус. У гэтым годзе будзем выкарыстоўваць і наш звыклы шлях ад Трох Крыжоў да пляца Замковага, таму што адзін раз у году нам дазволена карыстацца нашым самым вялізным сцягам у Европе, а мусіць і ў усім свеце. Яго велічызня у тым годзе вельмі моцна гаманілі, і кажа, ж такі яго велічыня 330 метраў дакладна, 4,25 шырыні і 330 метраў даўжыні. Са згоды уладальнікаў сцяга і з дазвола Музея вольнай Беларусі мы можам яго выкарыстоўваць толькі на адное свята, на самае галоўнае свята беларусаў па ўсяму свету, нават у Беларусі альбо па-за межамі Беларусі, гэта наш дзень волі. Далей о 16 гадзіне мы пачынаем збірацца на плошчы Трох Крыжоў. У гэтым будзе вельмі скарочаныя прамовы на Трох Крыжах, некалькі хвілін, таму я хацеў бы заклікаць людзей, каб вы прыходзілі крышачку зараня, за 5-10 хвілін, таму што затрымлівацца не будзем. Той, хто прымаў удзел у мінулым дне волі, ён разумее, што вялізны сцяг патрабуе пэўную колькасць часу, каб яго паставіць роўненька, каб ён ішоў, каб ён лунаў вось так у нас па Варшаве, таму што калі мы яго разгортваем, то ён займае акурат ад Трох Крыжоў да Пальмы. Ось, і гэта все патрабуе больш 1000 чалавек, таму людзі нам вельмі патрэбны, каб гэта все адбылася вельмі цудоўна. І далей мы рушым на пляц Замковы, дзе без супынення на ніякіх кропках, таму што ў тым годзе мы паспрабавалі супыніцца на плошчы Каперніка, зразумелі, што мы просто там не ўмяшчаемся з гэтым сцягам, там просто нам не хапае Варшавы для таго, каб мы маглі дзесьці супыніцца з гэтым сцягам. Таму ідзем адразу на пляц Замковы, дзе мы больш, ведаючы свой хіп, больш папрацавалі над канцэртнай часткаю. І ўпершыню мы запускаем новае, акрамя дранікаў беларускіх палітвязняў, ось дранікаў ад беларускіх палітвязняў, мы запускаем яшчэ кірмаш. Спадзяемся, што гэта таксама прыжывецца, і гэта будзе новая такая вось цікавосць, якая станецца ў нас у Варшаве, таму што насамрэч на сягонняшні дзень Варшава гэта лідар па правядзенню акцый, гэта тое топавае месца, дзе збіраюцца беларусы і Польшы, і з Літвы прыязджаюць, і вось нават ужо і з Амерыкі прыязджаюць, наколькі мы разумеем. Гэта вельмі добра, таму што калі ёсць у людзей магчымасць прыехаць, гэта заўжды добра. Што тычыцца выступоўцаў, то у нас у гэтым будзе і Кацярына Ваданосава, і яе гістарычны клуб, таму што у нас таксама новая адметнасць, мы будзем ўсё ж такі павяртацца да сваіх каранёў, таму што будзе некія цікавыя імпрэзы невялічкія, адметна нашай нацыянальнай свядомасці, таму што гэта свята не толькі што дзень незалежнасці і нараджэння нашай будучыні, нашай краіны, а гэта нараджэнне нашай нацыі, фактычна зафіксаванае ўжо на паперах, на тых статутах, акцыях, якія канчаткова былі падпісаны, і на сённяшні дзень гэта з'яўляецца першакрыніцаю. І будзе шума.
выступаць со сваім этнаканцэртам. Гэта вельмі цудоўная спявачка, гэта вельмі цудоўна будзе паслухаць. Дарэчы, Каця Ваданосава таксама будзе спяваць, што таксама вось акурат ідзе ўсё ў адным такім сучасным стылі і з узгаданнем нашай нацыянальнай адметнасці. Я лічу, што будзе вельмі цікава. Па выступоўцаў палітычных. Выступоўцы палітычныя я бы ставіў у сакрэце, таму што таксама будуць нейкія прыемныя навіны. Мы жадаем, што будуць нават з вядомых вызваленых палітвязняў. Плюс трэба заўважыць, што ў нас заўжды палітычныя выступоўцы, яны не толькі палітычныя выступоўцы, а яшчэ ёсць выступы і грамадскіх дзеячоў. Гэта вельмі важна, таму што беларусаў замежжы гэта павінна разглядацца, мы павінны яднацца, і гэта ўсё павінна быць у адным накірунку, у адным шляху. Таму Олег, пытанне, якое я задаю кожны раз, калі мы абмяркуем нейкія акцыі і на які мы так сумна жартавалі, што беларусы прывезлі з сабой з Беларусі і сюды за мяжу одну хібу. Это тое, што гукаўзмацняльная апаратура на ўсіх гэтых акцыях, мерапрыемствах дрэннай якасці, што немагчыма нават ужо ў другім шэрагу чуць, што табе расказваюць гэтыя выступоўцы, якія яшчэ зацягнуць прамову на 15 хвілінаў, і ты, не чуючы, што яны там гавораць, ці потым музыкі што спяваюць, тут атрымалася нарэшце справіцца з гэтым. Атрымалася нарэшце з гэтым справіцца, наколькі вы ўжо удзельнічаеце і паступова мы гэты хіп выпраўляем, у гэтым годзе ён будзе канчаткова выпраўлены, таму што на ўсіх кропках у нас будзе стаяць сур'ёзная ўзмацальная апаратура, гукавая апаратура. А падчас шляху у нас такая колькасць людзей, што там ніводная апаратура не хопіць на 330 метров, таму тут павінна, каб была наша вось это по дарозе это зразумела, тут крычалкі, тут апаратуру гэтую у выглядзе свайго голаса мы прывезлі. Вось дзеля гэтага мы і робім збор, таму што ёсць пэўныя тэхнічныя вынаткі па правядзенню гэтага шэсця, гэта і рэгістрацыя, гэта і апаратура, пэўная колькасць розных і палітычных, дарэчы, таксама пляцовак несуць некаторую грашовую адказнасць за тое, каб адбылася гэта мерапрыемства. Нам дапамагаюць і не толькі палітычныя пляцоўкі, нам будзе дапамагаць і беларусы Беластока. Вось, і пэўная колькасць грашовых вынаткаў на ўсё роўна будзе, таму што я выбачаюся, але дзейсна Варшава гэта топавае место. Тут асноўная наша акцыя усіх беларусаў, любога замежжа, і нават я ведаю, што людзі з Беларусі будуць прыязджаць, яны ўжо паехалі. Яны ўжо прыехалі, сядзяць, чакаюць. Альбо, мажліва, хутка прыедуць. Гэта тэма для нас закрыта, таму што тэрыторыя нашай дзяржавы, на жаль, на мапе чорным колерам пазначана, і аб гэтым казаць не будзем. Але тое, што сюды з'едзецца шмат людзей, тое, што гэта будзе цікавіць усіх беларусаў, гэта вызначальна, і таму тут патрэбны больш сур'ёзныя выдаткі грашовыя, і таму я папрасіў бы падтрымаць той збор. Такім чынам, калі ласка, у нас будзе спасылачка на збор, і калі ёсць магчымасць, падтрымайце, каб годна ўсё ж таки гэтае святкаванне правесці. Вожык Патрыёт піша: Павел Сявярынец на пачатку падрыхтоўкі як адну з мэтаў ставіў далучэнне да Дня волі ўсіх магчымых. Ці атрымаецца гэтым разам? 3 гады таму у Калёне былі ўсе, хто маглі, ад Латушкі да Пазняка. І вось я працягну гэта пытанне і пашыру яго з аднаго боку да Марыі. Безумоўна, там калі казаць пра Сан-Дыега, я ведаю, што шмат дзе атрымалася ў беларускіх дыаспарах, суполках некае падзяленне. Адныя там ціханоўцы, другія пазнякоўцы, трэція яшчэ там нейкія, і адны з другімі разам на акцыю не пойдуць. Дзень волі аб'ядноўвае ці не? Я не пытаюся, ці ёсць у вас у Сан-Дыега такі падзел, падазраю, што ёсць таксама, але дзе 3 беларуса, там 2 калоны. Таму ці атрымліваецца яднацца, і тады Олег у працяг каго разлічваеце усе прысутныя палітычныя сілы сабраць у калону гэтым разам, пачынаючы ад, я не ведаю, там латушкінцаў, працягваючы пазнякоўцам, бабарыкаўцамі, ціханоўцамі і ўсімі астатнімі.
Марыя. 25 сакавіка, безумоўна, яднае беларусаў, якіх бы яны поглядаў не былі, то бок пазнякоўцы, ціханаўцы і гэтак далей. Але, ведаеце, у Злучаных Штатах Амерыкі гэта вельмі моцна не транслюецца. То бок тут я адчувала гэта больш вось учора. Але што датычыцца суполкі Сан-Дыега, там у нас увогуле гэта не бачна. То бок 25 сакавіка все імкнуцца паказаць сваю беларускасць яшчэ больш. То бок больш размаўляюць на беларускай мове, мы імкнемся і так, калі сустракаемся размаўляць па-беларуску. А 25 сакавіка гэта яшчэ больш такое ўрачыстае свята, якое яднае беларусаў Амерыкі. І я б сказала, что давайте у гэтае свята не дзяліцца. Давайте яго адзначаць, тому что гэта насамрэч тое свята, якое яднае, тое, што павінна паказваць, што мы маем гонар быць беларусам. Дзе б мы не знаходзіліся, у Варшаве, у Амерыцы, у Аўстраліі ці дзесьці яшчэ. Дарэчы, я прыехала сюды, у Варшаву, адзначаць 25 сакавіка, менавіта вось на свята, якое будзе 28-га ад дыяспары Злучаных Штатаў Амерыцы, і ніхто мне не сказаў нічога дрэннага, што ты туды едзеш, там штосьці такое. Наадварот, всем перадавалі прывітанне беларусам Варшавы і всім беларусам, якія будуць на гэтым святкаванні. Ну, усе мы марым пра гэтую еднасць, а што атрымаем, Олег? А мы фактычна гэта і атрымаем. Ну, паглядзіце, Дміцер, ты, хто тут жывуць у Варшаве, ты, хто не першы раз прыходзяць, так, у 23-м годзе тут, мажліва, штосьці было некае хістанне, разбіце на некія пляцоўкі і гэтак далей. Ну, урэшце, у тым годзе ж усе ішлі, все разам. І палітычныя партыі. Я сам чалец палітычнай партыі, наша партыя будзе ісці ў шэрагах, так, як і ўсе астатнія. Пазнякоўцы, я прычым не дзелю людзей на пазнякоўцы, латушкаўцы, ціхановцы, альбо яшчэ хто-небудзь. Для мяне гэта ўсё дробязі. Ёсць людзі, ёсць беларусы і ёсць 25 сакавіка. 25 сакавіка – гэта дзень тваей годнасці і все. Тут няма ніякіх. І таму я лічу, што у мінулым годзе ішлі і ад бульбы там, і яшчэ нейкія. Я нават іх усіх не ведаю. У нас з намі ходзяць кожны год, нам дапамагаюць у правядзенні гэтай акцыі нашы анархісты. І вельмі добра дапамагаюць. Кожны год нам дапамагаюць розныя пляцоўкі з розных. І рух салідарнасці разам. І вось я вам скажу па секрэту, у нас ад прадстаўнік БНР будзе весці прамову. Ну, то бок тут няма, мусіць, акурат не тое пытанне, дзе будзе галоўным стаяць пытанне, калі вы падзеліць. Ну, адзінае толькі мажліва, некая пэўная колькасць маргінальных наш існуе людзей. Ну, гэта ж выбачайце. Ну што ж, я нагадаю ўсім, што святкаванне Дня волі ў Варшаве адбудзецца 28 сакавіка. Таму, калі ласка, па-першае, спасылачка на збор на гэтае святкаванне, на аплату арганізацыйных патрэбаў ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма. Далучайцеся у любым выпадку. Піша, перадае прывітанне з Нью-Джерсі Елена Золотова. Здаецца, так, правильно прачытаў. Так што перадаем свае падзякі за вашыя прывітанні. Да, Елена Золотова, Нью-Джерсі. Спадзяюся, вы там таксама святкуеце у Сан-Дыега, калі? Ці ўжо было? Оно ўжо адбываецца і вот просто цяпер. Вось просто цяпер і будзе ісці да канца тыдня. Як казаў Астап Бендер, думкамі з вами. У любым выпадку добра адзначыць. Давайте да іншых тэмаў трошечку, да? Не. Яшчэ я хацеў бы нагадаць і тое, што ў Фейсбуку акцыі Варшавы, якія з'яўляюцца, і ввогуле, хто ў нас у гэтым годзе прычасны да таго, каб вось стварылася гэта мерапрыемства, гэта офіс Светланы Ціхановскай, гэта аб'яднаны пераходны кабінет адраджэння, гэта
Беларуская ассоциация палітвязняў даволі просьба не блытаць з іншымі, таму што нас уже шмат, і суполка беларусаў Варшавы, акцыя беларусаў Варшавы і цэнтр беларускай культуры Беластоку. Музей вольнай Беларусі таксама. І вось акцыі Варшавы яны зрабілі пэўную імпрэзу ў Фейсбуке, таму каму не лянотна націснуць, што прыйду. Обовязково заходим у Facebook, открываем стороночку и тискайте «Прыду», потому что пропустить святкаванне Дня воли, ну, сябе не поважать, ці не лічыць сябе беларусам. Для бяспекі возьмите маски, прыгадайте ковідныя часы, і ўсё. Шалікі, акуляры, шалікі. Вось я зараз у гэтым штабе вялізным па стварэнню агульных шэсцей, па святкаванню Дня волі па свету. І там просто людзі нармальна кажуць, ну, вспомніце 20-й год, ну, шалікі зараз у модзе, калі ў Літве гэта забаронена, і там не могуць так людзі выходзіць, я аб гэтым, дарэчы, не ведаў, то у нас у Варшаве гэта прынята, таму што гэта ж дапамог Лукашенко нам. Ён же ж тады выклікаў амбасадара Польшы в паяву ноту гэтую. Цяпер все палякі разумеюць, яны беларусы ідуць, будуць ісці у шаліках, у масках, гэта нармальна. Вось так. Так что вся інфармацыя ёсць, і у нас па ссылачцы, і Google вам Бог для чаго даў, можна ўсё лёгка знайсці, калі ласка, заходзьце, не пропускайте. Давайте да іншага. Я на самым пачатку не здарма адзначыў тое, што як Марыя Ефімова, так і Олег Кулеша з'яўляюцца дэлегатамі каардынацыйнай рады трэцяга склікання, існаваць якой засталося троху больш за месяц. І хацелася б ад вас вашыя ўражанні. Наперш ад вас, вот, Марыя, потому что ўсё ж таки мало того, что ЗША, так яшчэ і Сан-Дыега, а гэта другі бок ЗША, гэта яшчэ больш адлегласць па часе, дакладней разбежка па часе. Як вы ўвогуле лічыце, наколькі вось гэтая магчымая праца у каардынацыйнай радзе для актывістаў з дыяспар, наколькі магчыма далучацца і наколькі увогуле, на ваш погляд, каардынацыйная рада трэцяга склікання апраўдала сваё існаванне? Ці патрэбная яна была? Што яна здолела зрабіць? Што вы здолелі там зрабіць? Каардынацыйная рада патрэбна, і я в ёй не расчаравалася. Я ведала, куды я шла, я прыкладна разумела, што будзе, і яно так і было. То бок я ў палітыцы ўжо даволі даўно, больш за 20 год гэтым займаюся, і я разумею, што гэта за інстытуцыя. Канешне, не хапае прадстаўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі у самой каардынацыйнай радзе. То бок праблемы дыяспары ЗША подсвечваюцца ўжо дзякуючы мне і маёй працы ў каардынацыйнай радзе у тым ліку, але я лічу, што недастаткова, асабліва з новай палітыкай Злучаных Штатаў па міграцыйных пытаннях. Ёсць пытанні, якія кранаюцца, і беларусаў, якія запытваюць у дзяржавы ЗША палітычны прытулак. Яны сутыкаюцца з шмат якімі праблемамі зараз. І вось менавіта каардынацыйная рада, менавіта праз праўную камісію, вось я як бачу, як гэта працуе, таму што я з'яўляюся членам праўнай камісіі таксама, мы можам дапамагчы зараз дакументальна, напрыклад, у ацэнцы становішча на Беларусі ці канкрэтнай адзнакі па нейкаму кейсу, які у чалавека ёсць, праўная камісія можа даць такую паперу. Дарэчы, людзі, хто не ведае, асабліва амерыканскія беларусы, мейце на ўвазе пра гэтую магчымасць. І
і людзі да нас звяртаюцца вось менавіта праз спраўную камісію, мы даем такія вось такую адзнаку, і так як Координацыйная рада з'яўляецца прызнанай міжнароднай інстытуцыяй, яе папера, канешне, вось папера з самой Координацыйнай рады мае вагу. Гэта вось адзін з такога боку станоўчага. Таксама, што я там рабіла, мы праз Координацыйную раду менавіта вось такая сувязь з Конгрессом США рабілі праз міжнародную камісію, пісалі ліст аб падтрымцы Алеся Бяляцкага, аб яго вызваленні. Я лічу, што гэта таксама сыграла сваю ролю. Сама дыяспара США, я вельмі ўдзячна ўсім амерыканскім беларусам, і не толькі беларусам, і амерыканцам, якія тэлефануюць сенатарам, якія тэлефануюць сваім прадстаўнікам, расказваюць пра беларускую сітуацыю, пра вызваленне беларусаў, і што самае галоўнае, удзячнай адміністрацыі прэзідэнта США за вызваленне беларусаў. Але не будзем забываць, што ўсё роўна гэты працэс пасадкі новых палітзняволеных, ён ідзе. Але у дзяржаве США не ўсе разумеюць, што гэта вось такое кола. У нас нават праз ініцыятыву Buy Action ёсць такая інфармацыя, што было адмовлена у палітычным прытулку людзям менавіта на той падставе, што у вас ужо нейкая свабода ёсць у Беларусі, што вызваляюць палітзняволеных. Таму менавіта трэба падкрэсліваць, што іх не толькі вызваляюць, мы ўдзячныя ўраду Амерыкі за гэта, але садзяць новых, і што ўсё роўна беларусам небяспечна вяртацца ў Беларусь. Олег, ну і да вас, я так разумею, што вы як прадстаўнік фракцыі команда «Латушка» и «Рух за свободу», то можно сказать, что самым галоўным досягнением вашей фракции было приведение на посаду спикерки Мельниковой. Мажліва і так, я не ведаю. Бо да гэтага я не датычны, але пачынаецца. Всё пры мне было. Ось. Я ведаю адное, што гэту кадэнцыю я адпрацаваў сумленна. Для мяне гэта было больш складана, чым да астатніх, таму што гэта новыя рэаліі. Мне патрэбна яшчэ было крыху і ад зоны якось прыйсці ў сябе, часу не было, таму ўсё гэта рабілася адначасова. Мажліва, вось таго, што ў мяне такі асаблівы свой кейс, я, мусіць, адзіны, хто трапіў на гэту камісію па паводзінах, і дзе-то мяне чахвосцілі як дзіцёнка, альбо як лукашысты ў калоніях. Штосьці нагадвала аднолькавае. Вось, але вельмі плённа я адпрацаваў гэту кадэнцыю. Я вам магу сказаць і шчыра, што тых выбаршчыкаў, якія да мяне звярталіся, я амаль што ўсе іх патрабаванні павыконваў. Сваі дасягнутыя мэты я дасягнуў. Не дапушчана стварэнне невядома кім і невядома як. Вось акурат вы узгадалі пра Мельнік, так вось для таго, каб не стваралася такіх Мельнік 2, 3, 4, не было ніякіх створана камісій па палітвязнях, і дзякуй Богу, таму што мы зараз маем уже добры наплыў альбо добрую плыню новых сур'ёзных палітвязняў, з якімі можна будзе гэта рабіць у наступнай кадэнцыі. Я лічу, што гэта адна з самых маіх галоўных задач, якую я выканаў на все 100%. Ну і ў дадатак разабраўся цалкам у працы гэтай сістэме. Я ведаю, што існуюць пытанні, чаму я падтрымаў, калі там пра дэтэктар хлусні і гэтак далей. Я не разумею тых людзей, якія казалі, што вось у нас ёсць справа Гаюна, і тут жа ж прапануюць зрабіць такую ж самую справу Гаюна. Таму што самае галоўнае гэта бяспека людзей і любых людзей, і самае галоўнае, каб была дэмакратычная супольнасць суадносна, каб людзі маглі права, калі штосьці пайшло не так, у прававым поле адстаяць свае рашэнні альбо свае паказанні, альбо яшчэ што-небудзь. Запланаванае тое, што прапанавалася Координацыйнай радзе па дэтэктарам хлусні, хаця я стаю на поглядах таго, што все павінны праходзіць і дэтэктар хлусні. Я праходзіў яго неаднаразова в незалежных супольнасцях, якія не могуць ніяк быць прычаснымі да
некіх там палітычных плыняў альбо яшчэ чаго-небудзь. І кожны чалавек, які ідзе ў палітыку, я лічу, што бы варта гэта праходзіў, але гэта трэба яшчэ рабіць, і каб было ўжо на заканадаўчым, скажем так, узроўні. Таму што сидзець і кіраваць і рабіце тое, што мы робім, рабіце координацыйную раду і разам з тым рабіць вось это дзіцячы садочак, а давайте зараз пабяжым в Украіну, там пройдзем 10 дэтэктар хлусні, альбо там даведаемся камусь яшчэ давер зробім. Гэта все ненармальна, гэта не дэмакратычна і гэта не па будучым законам. Калі ўжо рабіце, то трэба рабіць істотна, трэба рабіць грунтоўна, каб яно працавала. В якасці, дарэчы, як правная камісія зроблена. Тут я пагаджуся, таму што дзейсна некаторыя паперы, напрыклад, нам дапамагаюць. Усім вядома, што мы вельмі пільна займаліся 24-25 год візамі. Зараз крышку гэта меней робіцца, у нас просто няма чалавечага рэсурсу на сягонняшні дзень. Ну, тому што валантэры шмат не працягнуць. Вось. І некаторыя тое, што тыя дакументы, які мы карыстаемся ад координацыйнай радзе, яны дзейсна дапамагаюць у гэтых пытаннях. Марыя, я да вас з тым же самым пытаннем наконт кейса Мельнікавай. Що просто чарговы раз гэта усплыло у сувязі з гэтымі фотаздымкамі, якія з'явіліся напярэдадні як выбараў у координацыйную раду чарговых, так і напярэдадні вось менавіта 25 сакавіка, бо менавіта ў гэтыя даты яна знікла, так мовіць, гадавіна. Як вы ўспрымаеце ўсю гэтую сітуацыю? Дарэчы, еўрапейскі выбар таксама ж за яе галасаваў, калі на спікерку абіралі яе. Але не пра гэта. Вот ваша, вы ўсё ж такі чалавек 20 гадоў у палітыцы. Маеце нейкі досвед? Вот ваше бачанне ўсёй гэтай сітуацыі і как бы наступстваў ад яе. Что сказать? Что сказать по этому? Ну, яна была адзіная, хто хацеў быць спікеркай на той момант, яе канкурентаў не было, таму шмат хто за яе галасаваў, не толькі еўрапейскі выбар. І я лічу, што мажліва гэта напярэдадні выбараў у координацыйную раду. Мне ўвогуле не здзіўляе гэта. Просто мы з гэтай сітуацыі, што з'явілася з самой Мельнікавай, павінны зрабіць вынікі. Чаму так адбылося? Чаму грошы выйшлі? Таму што на гэтыя грошы можна было шмат чаго зрабіць. Мне шкада больш за ўсё грошаў, якія мы маглі накіраваць на іншыя мэты, а яны проста выйшлі. І як так адбылося? То бок праглядзець, як так адбылося, і каб не адбылося гэта у наступную нашу координацыйную раду 4, каб нехта там новы спікер не подумаў: о, класны план, і чаму б зноў так не зрабіць? То бок падстрахавацца ў гэтым накірунку. І што датычыцца наконт вось самой гэтай асобы, ну, людзі розныя бываюць. І вось у яе з'явілася магчымасць, у яе такія прыярытэты. Я ўсё ж такі спадзяюся, што ў большасці дэлегатаў координацыйнай рады прыярытэты ідуць як бы іншыя ад сэрца. І, дарэчы, наконт валантэраў, я лічу, што валантэр, калі нешта ідзе, вось у цябе ідэя наперадзе грошаў, гэта заўсёды справа адбываецца больш працяглая па часе. Таму што, напрыклад, у будучую координацыйную раду 4 я іду ўжо ад іншай фракцыі. Між іншым, гэта будзе аб'яднаная грамадзянская платформа. Гэта яна на аснове аб'яднанай грамадзянскай партыі, на якой я больш чым 20 год таксама, і менавіта па гэтай прычыне я і пайшла калісьці ў еўрапейскі выбар, таму што большасць там было людзей з аб'яднанай грамадзянскай партыі. І чаму менавіта па гэтай прычыне? Таму што я ведаю гэтых людзей. Я ведаю, што ў большасці іх, каго ведаю з лідараў, менавіта беларуская ідэя ідзе наперадзе грошаў, наперадзе даляраў. Даляр таксама важен, але вось у спадарыні Мельнікавай даляру быў на першым месцы. Трэба зрабіць вынікі.
То бок, умоўна кажучы, з'яўляюцца ў каардынацыйнай радзе, ну так умоўна, а можа і не умоўна, партыйны спіс? Канешне, так. Ён будзе называцца аб'яднаная грамадзянская платформа, якая прадстаўляе большасці сваёй. Не ўсе людзі там будуць прадстаўляць аб'яднаную грамадзянскую партыю, а большасць з іх будзе прадстаўляць так. Гэта будзе як партыйны спіс. А ці не, дарэчы, а ці не мэта ўвогуле, адна з мэт стварэння каардынацыйнай рады, гэта тое, каб палітычныя партыі, якія зараз закрыты ў нас, я разумею, што ім трэба быў год ачуняць на тое, што іх пазакрывалі ўсіх у Беларусі, хай 2 гады, але яны ўрэшце-рэшт не прыйшлі да высновы да таго, што працягваць сваю працу можна праз каардынацыйную раду. Ну, пакуль што мы гэта не бачым. Ёсць ўсё ж такі і сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада», ну, ёсць і беларуская хрысціянская партыя, ёсць іншыя пэўныя партыйныя структуры, але штосьці я не бачу асаблівай актыўнасці. Нават сёлета вот напярэдадні пачатку гэтай выбарчай кампаніі звярталіся да іх, здаецца, і Ціхановская наўпрост звярталася да палітыкаў старой, так сказать, фармацыі. Да нават я звяртаўся ў сваю партыю, казаў, чаму мы не ідзем. І? Ну, пакуль вось так. То есть 6-й год пакуль у іх яшчэ, да? 6-й год пакуль. А што ж, это ж толькі палітвязні могуць сидзець 6, 9, 11 год і там. А тут не тэрміновая справа, ім же ж усё роўна. Я супраць гэтага. Я лічу на тое, што партыі павінны прыйсці ў каардынацыйную раду, таму што што бы вы ни казалі, якія б лідары ў нас не былі. У нас Зянон Станіславович лідар колькі ўжо год? Ну... Безліч, як Лукашенко. Ну, вот это ён сказаў, не я. Зянон Станіславович, это ён сказаў. Ён со мною сварыцца, таму вытрымае. Ось. Але якія б лідары не былі, і гэтак далей, каардынацыйная рада гэта на сягонняшні дзень адзіны легітымны орган, які могуць мець беларусы за мяжой. І нездарма вось гэты все вылеты і гэтак далей непасрэдна напярэдадні дня волі, напярэдадні выбараў наступных у каардынацыйную раду для таго, каб раздзеліць беларусаў, для таго, каб на дзень волі ў Варшаве ніхто не прыйшоў, таму што панаслухваюцца лухты, што некі там палкоўнік ці генерал-палкоўнік, я не ведаю, у каго якія там позвы і гэтак далей. Што яны там сказалі? Вы не ведаеце, колькі пагон у вашай дэмакратычнай апазіцыі? Я ведаю. Некалькі пагон. Яны все прайшлі войска ў ЗСУ і ў палку Каліновскага. І яны ў каардынацыйнай радзе. Вось гэта пагоны, а все астатняе это некая лухта дзіцячая. Хоць яны себе называюць КДБ, ФСБ і гэтак далей. Не змогуць яны нічога зрабіць. Не змогуць. Таму што весці... Ну, без грошай, як мінімум, могуць пакінуць. Ну, без грошай пакінуць, а калі ў нас тут былі грошы? Давайте шчыра. Што, у беларускай... Ну, вот, 150 тысяч, вот, как бы, нормальныя грошы. У кватэры ремонт нормальны зрабіла сабе, можа быць, там. Я лічу, што, мусіць, забралі ў яе на внёсак на нейкі дзіцячы дом, як яны любяць, там, яшчэ што-небудзь, на чарговы прэзідэнцкі палац. Пытанне на завяршэнне будзе, можа быць, да абодвух, таму што і ад часткі былых палітвязняў, і ад часткі тых, хто даўно тут ужо ў эміграцыю ў выгнанні, я апошнім час усё больш актыўна чую, што ўсё гэтыя ўсе структуры, пачынаючы ад офіса, заканчваючы каардынацыйнай радай, цалкам сябе дыскрэдытавалі, іх час сышоў, яны павінны самараспусціцца. А вот мы зараз, сапраўдныя лідары, как покажем, как вырашым усе праблемы беларусаў. Вот, асабліва там у Вільні, дзе офіс сядзеў столькі часу і толькі праблем больш на запасе. Уж час как вырашым усё. Вот, можа быць, сапраўды дарогу маладым, як кажуць. Я выбачаю, што я зараз возьму слово, бо мне карціць на гэта пытанне, таму што я Дзміцера колькі раз прашу. Не ўжывайце, калі ласка, слова былыя палітвязні. Мы палітвязні, якія адбылі свой тэрмін і яшчэ не атрымалі рэабілітацыі ў беларускім суду. Там, дзе мяне асудзілі шмат кроць і ў Пружанах, і ў Берасці, я не маю рэабілітацыйных прысудаў. Тое, што гэта все было зроблена злачынства. Да гэтага часа я буду палітвязень, які адбыў свой тэрмін і знаходжуся ў прымусовай дэпартацыі, таму што мне эвакуіравалі мяне з Ічу. Пасля сваёй адсідкі я пайшоў па колу.
3 сутка уезжу, 40 хвілін з суда дайсці дадому, там стаіць варанок. І паехалі мы уже з жонкаю. Таму няма ніякіх былых. Гэта тое самае, што казаць, ты былы вайсковец. Калі хтосьці не разумее по-беларуску, то перакладу на рускую мову. Гэта тое самае казаць, што ты былы ветэран. Прыкладна так. Добра, з гэтым вы разабраліся, прыношу свае прабачэнні, былых не бывае. Врэшце рэшт, што тычыцца вось усіх гэтых. Ведаеце, калі я прыехаў сюды, я адразу захапіўся ідэяй прапанаванай Вольгай Гарбуновай, дарэчы, і Сашай Кабанавым аб стварэнні вось такой асацыяцыі. Яна сперш выглядала проста як чацік. Я захапіўся гэтай ідзеі і адразу са сваёй ідэямі пайшоў к старым вось гэтым всем змагарам і гэтак далей. І яны мне сказалі, вы сперш зрабіце, а потым мы паглядзім, хто вы. Вось яны на гэтай пазіцыі асталіся, а ты, хто новыя, уже, выбачайце, прыйшоў мой, мусіць, чарод казаць, вы сперш хоць штосьці зрабіце. Я не буду казаць, што мы паглядзім і гэтак далей. Ну, хоць штосьці зрабіце. Зрабіце некае аб'яднанне, хоць што-небудзь нармальнае, людскае, якое будзе выказваць і патрэбу. Калі ласка, ідзіце в Координацыйную раду. Петрухін не выходзіць з Координацыйнай рады, ён пазафракцыйны кандыдат. Ён трымаецца в Координацыйнай радзе. Так падтрымайце Петрухіна. Зрабіце цэлую фракцыю. Коршунаў, Петрухін, яшчэ хтосьці. Калі ласка, ідзіце, і мы пабачым, ці выбераць вас людзі. Ці прагаласуе за вас народ. Нават 6 тысяч альбо 7 тысяч. Я вельмі спадзяюся, і мне, канешне, вельмі прыклад тое, што і ў гэты раз на выбарах не выправлены гэты хіб, тое, што мы павінны будзем галасаваць і па нашых беларускіх дакументах альбо яшчэ што-небудзь, тому што мы губляем вялізную колькасць тых людзей, якія чакаюць сваіх рашэнняў па міжнароднай ахове. А зараз тэрміны павялічваюцца, вельмі моцна павялічваюцца. У іх магчымасці галасавання не будзе. Набываць вось гэты пашпарт новай Беларусі, ну, чалавек, які просты чалавек, які сюды эвакуіраваўся без парткоў і без тэлефонаў і кампутараў, і наўрад ці у ёсць магчымасць гэта рабіць. Ось, і суадносна трэба, мы ж все ж таки ў дэмакратычным грамадстве еўразвяза мяркуем жыць. Суадносна трэба прымаць еўрапейскія дакументы, якія мае чалавек. Вось на гэтых поглядах я стаю. Дарма, што гэта не будзе, гэта паменшыць колькасць нашых выбаршчыкаў. Але нават сярод тых 6-7 тысяч, мажліва, у гэтым годзе будзе 10 альбо 4, я не ведаю. Так прыйдзіце, зрабіце. Зрабіце фракцыю, працягніце свае пытанні. Задайце пытанне у фракцыях, у сваіх на заканадаўчы ўзровень, зрабіце такі заканадаўчы ўзровень, каб Лебедзьку палішыце магчымасці быць партыі, чальцом партыі ОГП, альбо яшчэ што-небудзь. Я не ведаю, што. Прыдумайце, працягвайце, рабіце. Ну, каб адхіліць, дарэшце, ад фракцыю Латушкі і Руху за свабоду, ад этих вот большыні, каб яны сталі апазіцыянерамі. Марыя. Хай так. Марыя. Дарэчы, недрэнная ідэя з гэтым пашпартам новай Беларусі, каб выдалі бясплатна палітвязням і каб яны маглі прагаласаваць, трэба гэта разгледзець і выдаюць. Казалі, што палітвязням выдаюць, я зноў в пралёце, разумею. І па іх галасаваць. Галасаваць, гэта, дарэчы, вельмі добрая ідэя. Я зноў як фанера над горадам Парыжам, таму што я не трапляю тыя палітвязні, якім будуць выдаваць і бескаштоўна. Будзем разглядаць. Наконт вашага пытання, першае, вось усіх гэтых канкурэнтаў, хто каму замінае, вось як вы сказали. Ну як хто каму замінае? Ясна ж сказалі, вы ж сели на потокі, інфармацыйныя, грашовыя, усе астатнія. Іншым проста няма магчымасці праслізнуць паміж вами. Ёсць магчымасць, заўсёды ёсць магчымасць. Бярыце, рабіце, і ўсё. То бок гэта канкурэнцыя заўсёды добра. Я як з Амерыкі кажу, што канкурэнцыя будзе шмат канкурэнтаў, гэта падсцёгвае камусьці іншым рабіць нешта лепшае, разумееце? То бок калі у вас ёсць канкурэнт, вы падымаеце самі сябе, і у вас ёсць мажлівасць больш рабіць нешта добрае, нешта лепшае для будучай Беларусі. То бок
самораспускаться не думаете? Не думаем абсолютно. Я не меркую, я меркую ідти в наступную кадэнцыю. У мяне там іншы З партай? Ну, мы побачым, партыя пакуль што маўчыць. Ну, у якіх на прилавцы. у якіх спісах? Застаецеся ў латушцы? Пакуль сваіх застаюся. Вот чалавек, знаешь, прынцыповы. Говорит, попаў у пастку і буду там знаходзіцца. Всё. Мяне туды ніхто не цягнуў, я охотно. Я жартую, я про тое, што да, што застаўся і ўсё. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Тым не менш, вось глядач под нікам Бандерас піша, што буду галасаваць за Марыю. Яна прыгожая і гаворыць добра. Самое главное, нет, трэба было спачатку написать гаворыць добра і правільныя рэчы, а тады ўжо там сімпатичныя, там, тому что, ну, ўсё ж таки как-то вот прыярытэты. Хай кажа, што хоча, хай галоўна галасуе, і мы будзем змагацца за ваши інтарэсы. Вось так вось. Вот правильно. Кулебецкі. Як у мяне. А што вы маеце супраць Лебедзькі, чалавека-будзільніка? Ну, я его давно ведаю, дарэчы, уже і нормально ставлюся, вельмі годна ставлюся. Вот так. Так что з-за таго, што добра гавораць, правільныя рэчы, можа быць, хтосьці просто камусьці падабаецца там у вобразе, там у знешнасці, у паводзінах, ці яшчэ ў чым-небудзь, але я думаю, што сапраўды вельмі важна, каб прыйсці і прагаласаваць. Таму што, як заўважалі нашыя госці, адзін другі, каардынацыйная рада, можна не разумець, для чаго яна тут нам існуе, можна не разумець, якая карысць ад яе, але я думаю, што падтрымаць людзей, якія бачаць неабходнасць, магчымасць, варта. Давайте трымацца разам, давайте галасаваць, давайте святкаваць. Я пра дзень волі ізноўку такі. Дзякуй вялікі ўсім. Марыя Ефімова, Сан-Дыега, Олег Кулеша, Варшава, але хутка, спадзяюся, мы ўсе вернемся на Беларусь. До сустрэчы, жыве Беларусь.